История, язык, культура, менталитет. Мнение экспертов, деятелей и заинтересованных граждан о том, что такое быть белорусом. Идентичность. А расскажите кратко про группу, кто в ней играет и на каких инструментах? Мультиінструменталіст і вокаліст Олесь Чумаков. Ён наш галоўны вокал, галоўны спевак. Ён грае на таких инструментах, як рыбек, гуслі, ліра, шалмей, раушфайф. В принципе, гэта чалавек, які можа граць на любым інструменце, але так як мы абмежаваны эпохамі ад 13-го до конца 17-го стагоддзя, на гэтых інструментах ён в гурце грае. В нашым гурце грае лютніст Ілля Кубліцкі. Ён выконвае музыку, якую мы прапануем слухачам на лютні ренесансавай, лютні сярэднявечнай і на двух відах цыстраў. Это таксама лютневы такі інструмент. На флейтах, жалейках, шалмеях грае у нас Марыя Шарый. На барабанах, рознага віду барабанах граюць Сергей Тапчеўскі і Алексей Войцех. Я, Зміцер Сасноўскі, граю на беларускіх дудах, на шалмеях і таксама спеваю. А почему решили именно вот этими рамками ограничиться временными? Справа ў тым, што раней гэта музыка нам недосягальная, таму што і амаль не захавалася. То есть мы маглі і раней взять, але паміж пісьмовай традыцыяй і некаторымі крыніцамі, якія данеслі да нас музыку, і архаікай, якая захавалась в фальклоры, вось такі прабел. Мы можам пачаць самыя раннія творы ў нас зафіксаваныя, на якія мы спасылаемся, это 13 стагоддзя, Сальтарэлла і Тотентанца, две кампазіцыі. Многія музыка, якая зафіксавана на пару стагоддзяў пазней, мае прэтэнзію на тое, што яна запісана не в 16-17 напісана і выконвалася нашмат раней, але мы, на жаль, не можам пра гэта казаць. Што датычыць канца 17 стагоддзя, гэта ранняя барока, манерызм, так як гэтыя стылі пераплеліся, яшчэ вельмі шмат уплыву эпохі ренесанса, і в барока мы в прынцыпе сталым не влазім, класічная барока, тому што стылістыка ўжо зусім іншая. Сярэднявечча давала волю музыканту, інструменталісту, выканаўцу, аранжыроўшчыку в одной асобе. Ренесанс таксама адкрыў магчымасці вандровак музыкаў з краіны в краіну, абмен інструментамі, прыезд Боны Сфорцы, великакняства літоўскае з цэлай капэлай скрыпачоў і людзей, якія гралі на цэлай групе віольных інструментаў. А барока гэта ўжо контррэформацыя, гэта рэвалюцыя ў сферы музыкі, калі музыка ператвараўся ў выканаўцу чужой творчай ролі. То есть ему прыносілі ноты, ён павінен быў гэта граць. В адрозненне ад сталага барока, скажем, полацкі сшытак, які таксама барочны зборнік, ця ўтрымлівае яшчэ 16 стагоддзя. Адзін твор дакладна датаваны 1595 годам. Так вось, полацкі сшытак хоць і адносіцца да барока, але гэта не тым, як ён занатаваны, ёсць сведчанне таго, што это не барочная музыка. Там некаторыя галасы просто пакінуты на выкананне музыкантам. Там не распісаны все партыі, што патрабавала ўжо контррэформацыя, для того, каб зменшыць волю музыкаў. Ім давалі толькі тое, што яны павінны выконваць. Это, як пісаў даследчык барочнай музыкі Николаус Арнанкур, австрыйскі дырыжор, гэта была рэвалюцыя. Музыкаў пераўтваралі ў выканаўцаў чужой творчасці, і свая творчасць, якая праявлялася ў музыцы сярэднявечча ренесанса, дзе музыка выходзіў і не ведаў, што ён будзе выконваць, в залежнасці ад сітуацыі ён так і граў. Гэта эпоха ўжо закончылась. Таму барока гэта той, куды мы не ідзем і абмежоўваемся от раннім барока, якое яшчэ дазваляла музыкам проявлять свои фантазии. А ваша музыка это в большей степени реконструкция или все-таки интерпретация тех источников, которые остались? В большей степени интерпретация. По нескольких причинах. Самое главное, отсутничает критерий. Самый важный и главный критерий правильности, аутентичности литературы и музыкознавча пишут, аутентичности выконания старой музыки. Отсутничает человек того часу. Мы маем много доследований, и за 20-гадовый период існавання гурта мы пройшли шлях ад тварэння стылізацыі да прэтэнзій на рэканструкцыю. І вось мы ведаем шмат крытэрыяў, якім чынам выконвалася гэтая музыка. Дзякуй Богу, зараз і інтэрнэт, і шматлікія даследаванні дазваляюць нам больш навукова падыходзіць да выканання музыкі. Мы маем уяўленне пра лады, маем уяўленне пра працягласці, пра тэматыку, пра танальнасці, на жаль, не маем. Полацкі сшытак мог бы, але ў многіх творах там нават танальнасць не прадстаўлена. Вось. Таму на пытанне, ці з'яўляемся мы рэканструкторами,
пасажырамі, мы адказваем, з'яўляемся, але той меры, в якой гэта рэальна жыццявіць. Мы можам зараз пачаць выконваць ладамі сярэднявечнымі, рэнесанснымі музыку, якая да нас дайшла. Праблема ў тым, што сучасны слухач, выхаваны з дзяцінства на жорсткім падзеле мажора і мінора, ладоў мажорных і мінорных, калі ён чуе музыку, в якой гэтыя лады злітыя разам, в якой ёсць прысутнічаюць ноты не плюс 30 центаў, гэта значыць фальш нейкая нота, а это паўнавартасная іншая нота. Некаторыя людзі падыходзілі да нас, калі мы такі эксперыменты ставілі, казалі, а чаму вы выконваеце арабскія мелодыі? А гэта не арабскія мелодыі. Гэта лады сярэднявечныя, рэнесансныя, да якіх наша вуха не прывыкла проста. Таму, робячы такі рэверанс і крок у бок сучаснага слухача, мы граем, выкарыстоўваем мажора мінорны сучасны лад, мы граем нашмат карацейшыя кампазіцыі, таму што раней людзі дазвалялі сабе спяванне баладаў на 30-40 хвілін. Я па чым гэта магу меркаваць, ёсць у нас адна балада, якая выконваецца 8 хвілін, і гэта 1/18 тэкста, которая реально дайшла. В арыгінале яна, напэўна, гралася каля 30-40 хвілін. Но мы не можам это себе дазволіць, таму што зноў жа у нас ёсць у сучасных слухача стэрэатып радыёфармата ў выглядзе 3-3,5 хвілін. Вось, таму на сённяшні момант, вывучаючы навуковыя працы, маючы стасункі з многімі музыкамі, якія імкнуцца займацца рэканструкцыяй музыкі, з майстрамі інструментаў, сутыкаючыся на фестывалях з формай рэканструкцыі музыкі, мы слухаем рэгулярна, і што датычыць танальнасцю, тэмпа рытму, аранжыровак, ладавай структуры. Мы па максімуму набліжаемся, наколькі дазваляе наш сучасны час, да рэканструкцыі. Але крытычна ставячыся да гэтага, давядзецца сказаць, што ў большасці мы вымушаны займацца адаптацыяй і стылізацыяй. Можно ли сказать, что на вас повлияло творчество каких-то отдельных музыкантов или групп? Калі задаюць пытанне, якім чынам узнік гурт, справа ў тым, што на Беларусі той час, в канцы 90-х гадоў, не было музыкаў, які граюць стыль медзеваль. Былі разнастайныя складнікі гэтага стылю. Напрыклад, капэла Кантабіле развучыла і запісала цэлую праграму з полацкага сшытку. Гурт Камелот стварыў некалькі альбомаў і паспяхова канцэртаваў са стылізацыяй пад сярэднявечную музыку. Гурт Літвіны запісаў свой альбом «Галубка», в якім выканаў архаічны фальклор. І архаічны фальклор, і камерная музыка, і барочная музыка. Это все паўнавартасныя часткі, паўнавартасныя складнікі медзевальнага стылю. І вось на той момант яшчэ выйшлі дыскі шведскай старадаўняй музыкі, італьянскай, лютневай, англійская музыка, французскія камерныя гурты сталі нам даступны, на касетах тады дыскаў амаль не было. З гэтага всяго складалася не тое, што ўражанне, а жаданне выканаць тым жа стылі, але нашу музыку. І вось тады з'явіліся першыя надрукаваныя ноты полацкага сшытку беларускіх, дакладней будзем казаць, лютністаў Великага княства Літоўскае, якія гралі ў Градзенскай альбо Віленскай, каралеўскай, княжскай капэлах. З'явіліся ноты брэсцкага канцанала 1562 году. І з гэтага всяго нарадзілася ідэя, мы можам таксама выконваць нашу музыку. Але ідэя палягала вось у чым. Мы не павінны абмежоўвацца адным стылем. Музычны кацёл, творчы кацёл Великага княства Літоўскае, наравне з такімі працэсамі, як талерантнасць нацыянальная і рэлігійная, включаў в сябе музыку еўрапейскую папулярную, музыку польскую, літоўскую, нямецкую, то есть блізлежачых краінах. Тым ліку гусіцкія харалы з Чэхіі прыйшлі да нас і вельмі моцны ўплыў аказалі на пратэстанцкую музыку ВКЛ, таму што беларусы удзельнічалі в гусіцкіх войнах і прывозілі гэта з сабой. Многія яны потым занатаваны в розных сшытках. Нашыя продкі, напрыклад, прыпісваецца Дыамеду Катону, лютністу, стварэнне віленскага сшытка. Нашы лютністы перапрацоўвалі заходнееўрапейскую музыку, пісалі па-свойму. Больш за тое, мала было італьянскай сальдарэла, напісала была віленская сальдарэла. То есть італьянскі танец, але напісаны ў Вільні. Мы паставілі мэту праілюстраваць весь гэты кацёл, пачынаючы ад архаічнага фальклора. Наш фальклор вельмі багаты, які ўтрымлівае все эпохи, дахрысціянскія, раннехрысціянскія, з рэнесанса, гістарычныя падзеі ў выглядзе гістарычных баладаў траплялі ў фальклор. Взять з фальклора самую архаіку, взять музыку ваярскую, якая дашла в тых ці іншых зборніках блізлежачых краінаў нават, лютневую музыку, камерную музыку, танцавальную музыку, полацкі сшытак утрымлівае чвэрць сябе, это танцавальная музыка тых часоў. Аб'яднаць гэта разам і паспрабаваць выконваць тое, што гучала, рэальна гучала в
беларускіх гарадах Великакняства Літоўска, якія былі такім вінегрэтам, так грубо кажучы, такім котлом, зноў жа паўтаруся, дзе все стылістыкі злівались і перапрацоўваліся і гучалі. І ў выніку утварыўся гурт, які выконвае все старадаўняе, што ў нас магло быць. У нас ёсць камерная праграма, рэнесансная, барочная, ёсць праграма архаічнага фальклору, з якімі мы на вікінг-фесты ездзім. Ёсць праграма сярэднявечнай танцавальнай музыкі, ёсць праграма рэлігійных спеваў таксама. Нейкім чынам паставіць мэту прытрымлівацца аднаго стылю, это значыць ісці супраць гістарычнай традыцыі, якая якраз нам на нашых землях аб'ядноўвала розную стылістыку. Больш за тое, у нас в лютневую музыку траплялі нават народныя мелодыі. То есть лютневая музыка не просто элітарная камерная, а гэта асабістая музыка. Она выконвалася не для публікі, она выконвалася менавіта для нейкіх магнатаў, каралёў, альбо магнатамі і каралямі для сябе, як хатняе музіцыраванне. Нават туды народная. Таму гурт Старыольцы ўтварыўся з ідэяй граць гарадскую беларускую музыку гарадоў ВКЛ, дзе аб'ядноўваюцца все стылістыкі музычныя ад 13 до 17 стагоддзя. А все названия, они написаны на латинице, это белорусская латиница. Чаму мы выбрали гэта? Ну да, я не памятаю. Дизайнер альбома выбрал, мы згадзіліся. У нас традыцыі розныя ёсць. Беларуская мова, старабеларуская мова і польская, якая тут была шырока выкарыстоўваная. Яна мае традыцыі всіх гэтых птушачак, але, скажем, позняя беларуская мова, яна выкарыстоўвала польскія Ч, як Ц, З і так далей. Таму лацінкі беларускія рознай стылістыкі. Я не ведаю, у меня не выпрацавалася стаўленне такога сталага, стабільнага да таго, якая з лацінак найбольш адпавядае беларускай мове. Я давяраю некаторым музыказнаўцам, якія кажуць, што якраз гачыкі, птушачкі гэта тое, што для беларускай мовы больш адэкватна. Хаця, на маю думку, это стварае праблему алфавіта, альфабета, як кажуць, адрозненне ад сусветнага і славянскія мовы, которые это выкарыстоўваюць. Вашу музыку использовали в каких-нибудь фильмах? Вось толькі што закончились перамовы для 6-го сезона сериала «Викинги», американцы набылі Сальтарэлу. Я не ведаю, чаму, гэта крок шоу-бізнеса, потому что калі до нас вярнулись і спыталі, што вы параіце, мы параілі адназначна «Тутан-танц». Ён нашмат бліжэй па стылістыцы самому фільму. Хаця занатаваны гэты танец, занатаваны якраз в 13 стагоддзі. Это уже не эпоха викингов. У нас есть архаічныя творы, заснаваныя на беларускім архаічным фальклоры, яны бы вельмі пасавалі для сериала «Викинги», але прадюсеры выбралі гэта. Дзе якая музыка яшчэ выкарыстоўвалася? Была размова пра прыгоды Праціша Вырвіча, але перамовы нічым не скончыліся, там граецца стылізацыя. Ёсць перамовы пра тэлевізійныя перадачы, в Амерыцы таксама адна перадача агучвалася. У нас шмат тэлебачання радыё выкарыстоўвае. Из фильмаў на гэты момант толькі «Викинги». А вот по поводу того, что вы говорили, что белорусская музыка это некий винегрет, можно все-таки выделить какие-то влияния других культур, возможно, инструменты, которые сейчас считаются белорусскими народными, они были изначально привезены? Что датычыць уплываў, то гэта італьянская музыка, кроме того, что она была модная, прыезд каралевы Боны Сфорцы разом с целым двором італьянскіх музыкантаў вялікі ўплыў аказаў. З нямецкай музыкай вельмі шмат было сувязяў. Нямецкія харалы, нямецкія певы. Вядома, што падчас аднаго з перамір'яў Вітаўта і Тэўтонскага ордэна тэўтоны падаравалі жонцы Вітаўта Ганні клавесін, і яна на ім грала. Уплывы наступныя, як не дзіўна, Нідерланды, в сувязі з тым, што поліфанія, культавая, рэлігійная поліфанія там была развіта вельмі моцна. Чэшская музыка. Самыя большыя кантакты гэта, канешне, з польскімі музыкамі. Два каралеўскіх двары знаходзілася ў Рэчы Паспалітай пасля аб'яднання, гэта ў Гародні і в Кракаве. І ў мяне ўражанне, мяркуючы па біяграфіях каралеўскіх музыкаў, што яны вандравалі туды-сюды пастаянна. Больш за тое, што многія музыкі перад тым, як пачаць граць в каралевскіх капелах, яны спачатку, зараз бы мы так сказалі, праходзілі творчую стажыроўку спачатку у палацах і дварах магнатаў Великакняства Літоўскага. Это ў Вільні, Несвіжы, ў Міры і ў іншых такіх сядзібах. Таму з польскай музыкай шмат сувязі. Ёсць адзін нюанс гістарычны. Кракаўская друкарня, нотная друкарня, мела вельмі шмат замоваў. Але кракаўская друкарня выдавала на
лацінскай і польскай мовах песенныя зборнікі з нотамі і тэкстамі. Як толькі у Брэсце была адчынена брэсцкая нотная друкарня в 1562 годзе, кракаўская друкарня пачала далей друкаваць толькі на лацінскай мове. З чаго гісторыкі робяць выснову, што хутчэй за ўсё замова на польскай мове кракаўскай друкарні ішлі менавіта з Вялікага княства Літоўска. А так як Польшча знаходзілась, да і зараз эта краіна вельмі моцна каталіцкая, то адпаведныя зборнікі там на лацінскай мове выдаваліся. Што датычыць інструмента, то гэта лягчэй прасочваюцца гэтыя ўплывы. З'явілася лютня таксама ў 16 стагоддзі, таксама пад уплывам кракаўскага двара, італьянскай музыкі, нямецкай музыкі, папулярны такі інструмент. Але лютні мы бачым яшчэ в 11 стагоддзі на фрэсках у Усходняй Европе. В 14 стагоддзі беларускі майстар Андрэй размаляваў Троіцкую капліцу ў Люблінскім замку, і там лютню таксама намаляваў. Мы бачым уплыў Візантыі. Справа ў тым, што лютня для Европы гэта інструмент аль-уд. Гэта арабскі інструмент, які з пачаткам крыжовых паходаў стаў папулярны і прывозіцца ў Европу. Для Беларусі, беларускіх земляў, скажем так, не Беларусі. Для беларускіх земляў, якія спачатку былі ў выглядзе асобных княстваў, ваходзілі яны в кіевскую федэрацыю, не ваходзілі, былі асобныя, Полацкая рэгулярна змагалася. Частка земляў ніколі не ваходзіла нікуды, як памежная славянска-балтская тэрыторыя. Дык вось для нас уплыў візантыйскай культуры ў выглядзе кніг, моды на вопратку, мовы, рэлігіі і в тым ліку музыкі праяўляўся в тым, што музыкі з Візантыі прыязджалі па запрашэнні розных князёў. Вядома, што яны в Кіеве былі і в Полацку былі візантыйскія музыкі. Вось тады яшчэ да крыжовых паходаў, да таго, як лютня потрапіла в Европу і стала там папулярна, праз канкісту в Іспаніі лютня стала распаўсюджвацца в Іспаніі, Францыі і так далей, праз арабскія заваёвы. Да нас трапляла яшчэ раней лютня ў выглядзе інструмента папулярнага візантыйскай імперыі. Скрыпічныя інструменты трапілі нашмат пазней, в 17 стагоддзі, в 16 віольная група, віола да гамба, віола да брачу і так далей. Колавая ліра прыйшла на Беларусь в канцы 16 стагоддзя, 16. Яна узгадваецца ў нашых дакументах в 17, але шляхціч Мацкевіч з свайго дзённіка пры падарожжы ў Маскву апісвае, як яны взялі з сабою ліру і гралі там, вельмі здзівілі баяр на нейкім прыёме. Таму канец 16 гэта ліра. Цымбалы, як не дзіўна, якія зараз для нас прыкмета народнай музыкі і сімвал народнай музыкі, з'явіліся досыць позна, в 17 стагоддзі, і спачатку гэты інструмент быў толькі этнічным еврэйскім інструментам. Ён не трапляў у музычную культуру ні горада, ні вёскі, а ўжо з 18 стагоддзя цымбалы успрымаюцца ў горадзе як інструмент даступны і свой. І з 18 стагоддзя в народную культуру цымбалы як трапілі, в 19 вельмі хутка распаўсюдзіліся, і к 20-му, менавіта дзякуючы Язэпу Жановічу, папулярызатару цымбалаў, гэта стаў сімвал народнай музыкі і беларускай старадаўняй музыкі. Хаця яшчэ ў 30-х годах 20-го стагоддзя, калі для кожнай рэспублікі Савецкага Саюза выбіраўся самы ўласцівы ёй народны інструмент, Беларусі была дуда, беларуская валынка прынята. І беларускія дудары цэлымі капэламі ездзілі на розныя выставы, на ВДНХ в Москву. Савецкага Саюза ў 26 годзе Париж на сельскагаспадарчую выставу паехала цэлая капэла беларускіх дудароў, яны гралі. Іх запісвалі в Москве, і толькі пасля Другой Отчыннай вайны, дзякуючы зноў жа энергіі і ініцыятыве Язэпа Жановіча, галоўным інструментам сталі цымбалы. І тут бы я хацеў азначыць адзін момант. Той спакой і раўнавага, якая в максімальным сваім развіцці прыводзіць да абыякавасці, якая ўласціва сучасным беларусам, гэта ўплыў менавіта змены энергетыкі музычнай. На маю думку, цымбалы супакойваюць, дуда наадварот. Ёсць беларуская народная прымаўка: як дуда зараўла, всіх з розуму звяла, як гуселькі зайгралі, всіх на розум наставлялі. Дуда, то есть беларуская валынка, гэта вельмі экспрэсіўны, энергічны інструмент, які заклікае да дзеяння. Цымбалы наадварот, інструмент, які супакойвае. І калі ўзгадаць беларускую народную кухню, кухню Великакняства Літоўска, она выклікала не здзекі, а кпіны, жарты у нашых суседзяў. Нават была такая прымаўка: на Літве не ўраджай, таму што у Радзівіла бацвінні не парасло. Суседзі абзывалі
літвінаў, старадаўняя назва, і беларусаў, ужо пазнейшая назва, бацвіняжамі, в основном это палякі называлі, бо у нас вельмі вялікая культура была і культ укропа, цыбулі, часнака, зеляніны самой. І вось ужыванне гэтых рэчываў яно чалавечую псіхіку танізуе, ўзбуджае. Так як дуды беларускія валынкі гучалі ад вясковага асяроддзя аж да князькага, в 17 стагоддзі зафіксавана, як у доме на прыёме мінскага ваяводы Завішы гралі дуды. Ёсць адна звестка ўскосная про то, як нават в касцёле на дудах гралі. То есть это інструмент, які гучаў ва ўсіх слаях. І гэты інструмент выклікае да дзеянняў. Ежа, яна танізуе арганізм, псіхіку таксама выклікае да дзеянняў. В 19 стагоддзі прыходзіць да нас бульба, яна, дарэчы, у першым часе вельмі насаджвалася наша нават гвалтоўна. І в 20 стагоддзі з'яўляюцца цымбалы як асноўны інструмент. Уздзеяннем бульбы супакойваючыя разам з удзеяннем цымбалаў супакойваючыя ператварылі беларусаў, змянілі тонус эмацыйны беларусаў, зрабілі больш спакойнымі. Я лічу, што мы, вяртаючы стары інструмент, мы вяртаем і светапогляд, і старадаўнія эмоцыі. Как вы считаете, это все-таки было такое случайное влияние вот в плане музыки и кухни, или это все же было какое-то больше культурное влияние в плане самого Советского Союза, вот его такого интернационализма, космополитизма? Для Советского Союза белорусы рахманы не патрэбны былі. Я не падтрымліваю наших некаторых экстрэмістскі настроеных дзеячаў, якія заявляюць, што Советский Союз прывёў да рахманасці беларусаў. Не. Беларусы вельмі добрыя вайскоўцы. Беларусы вельмі добрыя інжынеры, навуковыя дзеячы. І для гэтых всех сфер спакойнае стаўленне рахманы не патрэбна. Я лічу, на мой пункт гледжання як гісторыка, я першую чаргу гісторык прафесійны, што гэта збег гістарычных абставінаў прывёў да таго, што прыжыўся такі плод як бульба, потому што яна реально выратавала ад у многіх гадах ад голаду. І другое, цымбалы бы залежалі ад асабістай волі, асабістай сімпатыі ведучага этна-інструментолага таго часу пасляваеннага Езэпа Жыновіча. Гэта збег абставінаў. Магчыма, што гэты збег абставінаў гэта ацэняць гісторыкі, магчыма, праз стагоддзі 2 і 3. Але гэты збег абставінаў дазволіў нашу нацыю захаваць. Бо будучы агрэсіўнымі, знаходзячыся на такой геаграфічнай прасторы, беларусы маглі б проста страціць сваё існаванне. З іншага боку, праз многія абставіны, якія палітычныя, асабістыя, мы, дзякуй Богу, стварылі, захавалі дзяржаву, мы захавалі дзяржаўнае мысленне. У сувязі з гэтым выклікаюць вельмі занепакоенасць тое, што магчыма вяртанне дзяржаўнага мыслення, то есть ацэнкі для любога грамадзяніна каштоўнасці сваёй дзяржавы, мы яшчэ не дараслі да той ступені, каб все-таки, не гледзячы на эканамічныя выгоды, захаваць поўную незалежнасць, я маю на увазе сучасныя процессы поглубленной интеграции с Российской Федерацией. Регионально как-то отличается в самой Беларуси музыка, скажем, там Поднепровье, Поозерье, вот эти вот регионы? Мы можем казаць про адрозненне музыкі гэтых рэгіёнаў толькі ў сферы народнай музыкі. Камерная музыка, гарадская музыка – гэта тое, што знікала разам з носьбітамі. Адзіны пласт насельніцтва, які лучыць нас са всеми часамі, гэта сялянства. Падчас крывавага потопу, то есть войны, грамадзянскай войны сярэдзіны 17 стагоддзя, казаць пра існаванне паўнавартаснага пасіянарнага пласта насельніцтва як шляхта Великім княстве літоўскім ужо не даводзілася. Тыя, што засталіся, былі якраз баязлівымі, былі якраз носьбітамі знешніх атрыбутаў шляхецтва. Што датычыць абароны дзяржавы, то гэта адзінкі, а не масавая культура, якая існавала да гэтага. Гумілёў піша, што для таго, каб народнасць сярэднявечная існавала, дастаткова ад 5 до 10% пасіянарыяў, то есть людзей, якія адрозніваюць сваё ад чужога і згодныя са зброяй яго адстойваць. На жаль, гэтая вайна пакінула в жывых тых, хто з лёгкасцю перайшоў на польскую мову, перавёў на польскую мову все дакументы, пачаў культываваць польскую моду ў вопратцы, паводзінах зброі і польскую ж ідэю дзяржаўнасці, чаму Рэч Паспалітая ацэньваецца палякамі і ў многіх краінах свету ацэньваецца як польская дзяржава. Хаця в назве самой дзяржавы прысутнічала і прысутнічае тлумачэнне, што это федэратыўная дзяржава. Это федэрацыя Великага княства літоўскай і кароны польскай. Назва Рэч Паспалітая абодвух народаў, где падразумеваецца Літва і Польшча. Не падзяляючы гэтыя народы, як тады казалі, на нацыянальнасці. Пры тым, што в Літве жылі і украінцы, беларусы, літоўцы, евреі, рускія,
в Польшчы жыла много народнасцей. Мелась на ўвазе канфедэрацыя двух дзяржаваў. Дык вось толькі сялянства нас злучае, і таму казаць пра рэгіянальныя адрозненні можна толькі сялянскай музыкі. Бо захоп, скажам, полацка войскамі Івана Грознага всю камерную музыку і гарадскую бытавую музыку знішчыла. А народная яна жыве. Дык вось калі казаць пра народную музыку, мы маем вельмі моцнае адрозненне. Гэта і ў галасавых спевах, распаўсюджанні інструментаў, у прысутнасці ці адсутнасці тых ці іншых абрадаў. Вось, напрыклад, такі інструмент, як дуда, беларуская валынка, мела асноўных тры тыпы. Найбольшае пашырэнне яна мела ў паўночнай Беларусі і цэнтральнай Беларусі. Хаця ёсць выявы, занатаваныя выявы этнаграфічныя і на Палессі. Згадванні в палескіх песнях старадаўніх і гэтак далей. Калі паўднёвыя спевы, маю на ўвазе Гомельшчыну, усходняе Палессе, больш адкрытыя і экспрэсіўныя абрадавыя спевы, то паўночная традыцыя беларуская, яна больш стрыманая, і там энергетыка таксама моцная старадаўняя энергетыка, але народная абрадавая, маю на ўвазе архаічных абрадаў спевы, яны спяваюць не такім адкрытым голасам. Вось што я ведаю. Але я падкрэслю, я не вялікі знаўца народнай музыкі. Народнай музыцы мяне цікавілі і цікавяць зараз творы, якія маюць дакладную прывязку ці то да гістарычных падзеяў, як, напрыклад, балада пра рыцара Байду, ці то архаічныя вобразы, якія сведчаць пра ўзнікненне яшчэ да хрысціянскія часы, і гэта дазваляе казаць, што всё сярэднявечча эта музыка існавала. Это, напрыклад, балада «Што і памору» ці балада «Ружа кветка». То у группы в планах в будущем будут ли какие-то, ну, например, как зомби, такие эксперименты, новые какие-то области, жанры? Я хацеў бы сказаць, што 4 апошнія гады вельмі актыўнага і працяглага прысутнасці працяглай у Злучаных Штатах Амерыкі штурхнулі нас на думку, што мы губляем публіку в Европе і мала выступаем в Беларусі. Таму, негледзячы на тое, што контракт у нас яшчэ 2 гады працягнецца, мы все-таки будем часто выступаць в Беларусі, Польшчы, блізлежачых краінах і в еўрапейскіх астатніх краінах, там Італія, Германія. Больш за тое, на красавік у нас запланаваны гастролі по Польшчы. Мы бы хацелі тых песняў, якія у нас назапасіліся, мы не запісалі яшчэ 8 песняў, якія у нас на сённяшні момант ёсць в рэпертуары, развучаны, але не запісаны. З іх, а таксама тое, што за новы сезон 2020 года канцэртны у нас з'явіцца, стварыць новы альбом. Калі ён будзе запісвацца, не ведаю. Мы бы хацелі інструментарый пашырыць, драматаваць інструменты, павялічыць камерную праграму, таму што мы атрымліваем запрашэнне на фестывалі камернай музыкі, старадаўняй камернай музыкі, барочнай камернай музыкі в Европе. Што датычыць экспериментаў, экспериментом было обновить, еще не записанная нигде, песня про штурм замка Пулин. Это был эксперимент. Полезть в 14 стагоддзе и записать вельми брутальную балладу с брутальной историей. Это был эксперимент. У нас подвешенный эксперимент про запись велизарной баллады про Цмока. Вельми архаичная песня. У нас в некальких вариантах в Беларуси она існуе. Мы бы могли гэтым ганарыцца. Эта идея подвисла. Активно зараз что мы робим? Это новая сфера для нас. Это батлейка. Мы обновляем в стилистице 16-17 стагоддзя вандроўны батлеечны великую шафу, великую трохпавярховую шафу. Зараз выраблены большасць дэкарацый, большасць лялек. І першае, што мы хацелі б гуртом старэольцаў суправаджэнні ўсёй музыкі, якая ў нас ёсць, зрабіць, гэта ўжо хутка мы падыдзем да таго, каб пачаць рэпетаваць спектакль «Трыстан і Ізольда». «Трыстан і Ізольда» на сённяшні момант, мы дзіўная нацыя, не ганарымся тым, што ў нас лепшае ў свеце, а пра гэта варта казаць. На сённяшні момант з усіх краінаў вядомая балада пра Трыстана і Ізольду самая вялікая, распаўсюджаная і па памеры, і па сюжэце гэта беларуская. Беларуская, менавіта беларуская. Хоць даследчыкі пішуць, што яна грунтуецца на сербскай, сербская менш. І не ўтрымлівае столькі сюжэтаў. І Трыстан там выступае зусім в іншай ролі. Ён выступае жывым, агрэсіўным, вельмі рэгулярна, авантурыстычным рыцарам. Ён закаханы в Ізольду, якая з'яўляецца жонкай караля Марка. Гэта і трылер, і баевік, і меладрама. І мы хацелі б в стылістыцы, ну, хутчэй за ўсё 17-х, пра батлейку 16 мы ее ведаем мала. Зрабіць стылістыцы 17 стагоддзя, дзе нават скрынка паўтарае формы і асноўную архітэктуру. Мы знайшлі вельмі старадаўнюю шафу, вельмі старую шафу, мы яе рэстаўравалі доўга. Яна паўтарае, як і павінна было в 17 стагоддзе паўтараць выгляд храма. Менавіта
базілікі, барочнага храма, віленскага барока. І вось гэта для нас новае, не ведаю, ці атрымаецца да весны гэта зрабіць, але хацелі б на весновыя канікулы дзіцячыя гэтую батлейку прэзентаваць і паказаць дзеткам. Што датычыць праекта, гэта быў асобны праект, это не быў звязаны з нашай творчасцю, это быў адыход ад тэмы. Праекта запісваць на старых інструментах рок-класіку. Пакуль мы возьмем перапынак, бо мы радуемся, што па ўсім свеце сталі вядомы дзякуючы гэтым кавер-версіям. І што дзякуючы тым кавер-версіям потым людзі з розных краінаў залазяць на наш сайт альбо ў інтэрнэце глядзяць музыку сярэднявечную, якую мы выконваем. Але мы бы хацелі адысці ад гэтага, бо журналісты, дарэчы, задаюць часта пытанне, як в Амерыцы ўспрымалі кавер-версіі рок-класікі. А мы тлумачым, мы 4 гады в Амерыцы граем сярэднявечную музыку, а не рок-класіку. Это для нас быў проста адыход ад асноўнай сваёй стылістыкі. Таму пакуль будзе пауза, хаця, выдам сакрэт, унутры гурта Стэрыольца вядуцца розныя размовы, жартаўлівыя, сур'ёзныя па-рознаму. Ці не варта нам яшчэ што-нибудь спрабаваць сыграць? Бо на старых інструментах вядомыя мелодыі і класічныя мелодыі пачынаюць не абсолютно по-іншаму гучаць. Ну, это правда. Зомби действительно очень хорошо получился. Правда? Инструмент. Ну, мы уже и критику отрымлівалі. Правда тым, што ў Крэнберис там на гітары все засновано. І гітара, асабліва тэмбру падабрана. А мы не можем эти тэмбры выдаць цыстрай. Это все-таки акустычны старадаўні інструмент, і форма яго не такая, як у гітары. І гуказдымальнік не можа там выцянуць много. Можна перарабіць яе тэмбр. Але ж мы записывали это на консоли, там, где ты тэмбр задал, и все. И потом ты на компьютере будешь тягать, будешь псовать только. Ну, наконец, последний вопрос, который мы задаем всем гостям программы «Идентичность». Что для вас значит быть белорусом? Гэта жить на своей земле, дыхать тым паветрам, якім дыхали мои продки, памятать про историю и выхоўваць и своих детей, и чужих детей, и своих сяброў, и ввогуле наших суграмадзянаў выхоўваць у патрыятызме и любові до своей земли. И атрымліваецца з дапамогай музыкі это нашмат лепш, чым з дапамогай якой-нибудь логики. Большое спасибо за беседу и успехов вам в творческой деятельности. Дякую. Идентичность.